Як працуе дэзінфармацыя аўтарытарных рэжымаў? Якія мэты ставіць перад сабой Расія у дэзінфармацыйнай вайне і як гэтаму супрацьстаяць? Пра гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І з намі на сувязі з Канадай спецыяліст па дэзінфармацыі Марка Сколга. Ён дырэктар ініцыятывы «Disinfowatch» і таксама ён даследчык Канадскага інстытуту Макдональда Ларье, спецыялізуецца на пытаннях дэзінфармацыі і на рэгіёне ўсходняй Европы. Спадар Колга, дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Дзякуй за запрашэнне. Перш чым мы пагутарым пра дэзінфармацыю, я хацеў бы пачаць з іншай тэмы. Вы былі адным з ініцыятараў канадскіх санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. На вашу думку, ці працуе цяперашняя сістэма санкцыяў? Я лічу, што на санкцыі шмат у чым трэба глядзець як на лекі. Каб яны далі патрэбны вынік, іх трэба прытрымлівацца доўгі час. Што тычыцца Канады, дзе, як вы ўжо сказалі, я выступаў за санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, супраць тых, хто рэпрэсаваў беларускіх праваабаронцаў, журналістаў, лідараў апазіцыі, я б сказаў, што мы робім недастаткова. Нам трэба рабіць нашмат больш што да ўжывання гэтых санкцыяў. І гэта, да прыкладу, тычыцца тых пракурораў, суддзяў і следчых, якія ўдзельнічалі ў завочным прысудзе на 10 гадоў зняволення маёй сяброўцы Ганне Любаковай, у прысудзе Франаку Вячорку і іншых такіх прысудах. Трэба рабіць больш у сэнсе ўжывання санкцыяў, каб забяспечыць іх эфектыўнасць і, зноўку ж, трэба прытрымлівацца іх доўгі час. Цяпер у Беларусі каля 1500 афіцыйна прызнаных палітвязняў, паводле ацэнак праваабарончых арганізацый. Што б вы адказалі тым, хто лічыць, што адзіны спосаб дабіцца іх вызвалення – гэта перамовы з рэжымам Лукашэнкі, на якіх яго трэба заахвоціць, прапанаваць яму нейкія пернікі, бо Захад не мае супраць яго сапраўднага бізуна. Я лічу, што доўгатэрміновыя санкцыі, верагодна, найлепшы спосаб ціску на рэжым, каб той вызваліў палітычных вязняў. Вядома ж, тыя смелыя актывісты, якія змагаюцца з рэжымам Лукашэнкі, маюць свае ідэі, як паскорыць вызваленне палітвязняў, і я лічу, што заходні свет павінен прыслухоўвацца да гэтых актывістаў, да гэтых лідараў апазіцыі. Але на гэты момант я лічу, што ўжыванне санкцый, іх доўгатэрміновае захаванне – гэта найлепшы спосаб ціснуць на рэжым Лукашэнкі. Наколькі ведаю, вы былі адным з аўтараў канадскай версіі так званага акту Магніцкага, закону, які ўводзіў санкцыі супраць асобаў, датычных да смерці ў турме расійскага юрыста Сергея Магніцкага. Ці быў ён эфектыўны? Якія санкцыі найбольш балючыя для аўтарытарных рэжымаў? І што з гэтага досведу можна скарыстаць супраць рэжыму Лукашэнкі? Well, that's right, Alexei. I was the Canadian leader of the Canadian Magnitsky. Так, гэта праўда. З 2012 году я быў лідарам кампаніі за прыняцце ў Канадзе адпаведніка акту Магніцкага. Некалькі гадоў спатрэбілася, каб пераканаць канадскі ўрад увесці ў дзеянне гэты закон, але ўрэшце яны гэта зрабілі. І з таго часу мы даволі эфектыўна выкарыстоўваем санкцыі. Вядома ж, гэта тычыцца і часу ад пачатку расійскага поўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну. Як я ўжо казаў, я лічу, што працяг ужывання гэтых санкцыяў важны ў сэнсе ціску на аўтарытарныя рэжымы. Прынамсі ў Канадзе у нас гэта добра атрымалася. Пасля расійскага ўварвання мы ўвялі істотныя санкцыі супраць рэжыму Пуціна і супраць тых, хто працягвае яму спрыяць. Але нам трэба рабіць нашмат больш. Нам трэба рабіць нашмат больш у сэнсе ўжывання гэтых санкцыяў. Напрыклад, мы ведаем, што Роман Абрамович, адзін з найбагацейшых расійскіх алігархаў, адзін з тых, хто фактычна вылучыў Уладзіміра Пуціна на пасаду прэзідэнта ў канцы 90-х, валодае сотнямі мільёнаў даляраў, а магчыма і мільярдамі даляраў актываў у кампаніі «Евраз».
Абрамовіч па-ранейшаму мае магчымасць утрымліваць свае актывы ў Канадзе. І вядома ж, калі ты маеш у нейкай краіне актывы на сотні мільёнаў ці на мільярды даляраў, з гэтымі актывамі ты атрымліваеш палітычны ўплыў. Таму нам трэба нашмат лепш працаваць, каб канфіскаваць гэтыя актывы. І врэшце мы ў Канадзе, прынамсі, здолелі прыняць закон, які дазволіць нам перапрафіляваць гэтыя актывы, прадаць гэтыя актывы і выкарыстоўваць сродкі, якія будуць атрыманыя ад гэтых актываў у сувязі з вайной ва ўкраіне, для падтрымкі ўкраіны і для яе аднаўлення. To support Ukraine in the reconstruction of it. What will you answer to those people in Belarus who would say... Што бы адказалі тым беларусам, якія кажуць, што Абрамовіч ці блізкія да Лукашэнкі бізнэсоўцы маюць столькі ўплыву і сродкаў, што ў любым выпадку здолеюць неяк абысці санкцыі, і іх лад жыцця не памяняецца. А вось звычайнаму беларусу цяпер цяжка выбрацца ў краіны развязу, атрымаць візу ў Літву ці Польшчу. So, how to explain that sanctions work? Yeah, look, I'm not sure if I can necessarily explain it, but it is unfortunate that some of these oligarchs are able... Як тлумачыць, што санкцыі працуюць? Не ўпэўнены, што мне ўдасца гэта патлумачыць, але гэта праблема, што некаторыя алігархі здольныя абысці некаторыя санкцыі. У нас у Канадзе быў такі выпадак, калі ў 2011-2012 годах вядомаму расійскаму алігарху і сенатару Віталію Малкіну забаранілі ўезд у Канаду, але ён здолеў уехаць з пашпартам іншай дзяржавы пад несапраўдным іменем і нават займацца лабіяваннем сярод канадскіх палітыкаў, службовых асобаў і дэпутатаў, дамагаючыся, каб у Канадзе не прымалі закон Магніцкага. Гэтыя алігархі даволі хітрыя. Як вы і сказалі, яны маюць рэсурсы, каб часта абыходзіць санкцыі, у той час, як у звычайнага беларуса такой магчымасці няма. І я лічу, што гэта якраз тая сфера, дзе нам трэба шмат працаваць. Я лічу, што заходнія дэмакраты павінны на міжнародным узроўні кансультавацца па гэтай тэме, каб гарантаваць, што беларусы, якія хочуць выехаць з краіны, каб пабачыцца са сваімі блізкімі ў выгнанні, мелі такую магчымасць. Бо такіх людзей тысячы і тысячы ў такіх месцах, як Вільня, Талін, Рыга ці Варшава. Людзей, якіх вымусілі з'ехаць з краіны за іх палітычныя перакананні, за іх актывізм, за іх працу. Таму трэба гарантаваць, каб беларусы, якія хочуць наведаць Захад альбо з'ехаць і працаваць на Захадзе, мелі такую магчымасць без тых цяжкасцяў, з якімі яны сёння сутыкаюцца. Without the difficulty that they might be encountering today. When we talk about disinformation, Калі перайсці да тэмы дэзінфармацыі, ці лічыце вы, што расійскія ўлады робяць нешта унікальнае ў гэтым сэнсе, нешта радыкальна адрознае ад іншых? Бо самі расійскія ўлады кажуць, што такое робяць усе. У выпадку Расіі унікальна тое, што яна выдзяляе сотні мільёнаў, мільярды даляраў, спрабуючы маніпуляваць заходнімі ўрадамі, заходнімі грамадствамі і сваім уласным народам рэгулярна, штодня. Яны маюць неабмежаваныя рэсурсы, скіраваныя на гэтыя высілкі. Заходнія дэмакраты такога не робяць. Яны не выдаткоўваюць такіх грошай, каб спрабаваць маніпуляваць сваімі уласнымі народамі і падманваць іншыя. І гэта тое, што вылучае Расію разам з іншымі аўтарытарнымі рэжымамі, такімі як рэжым Лукашэнкі, Кітай, Паўночная Карэя ці Іран. Belarusian state propaganda is more and more synchronized in the... Беларуская дзяржаўная прапаганда ў апошнія гады ўсё болей сінхранізуецца з падыходамі так званага рускага міра, робіцца ўсё больш агрэсіўнай. Што бы параілі, як фактычна паняволены народ можа супрацьстаяць гэтым наратывам рускага міра? How to resist these Russian world narratives? Гэта добрае пытанне. Нават на расійскую дыяспору тут у Канадзе ўплываюць наратывы рускага міра, якія каардынуюцца і фінансуюцца расійскімі ўладамі і арганізацыяй Россатрудничества. Вось жа гэта адбываецца нават у такой краіне, як Канада. Думаю, што ў Беларусі цяжка гэтаму супрацьстаяць, неяк абвяргаць такія наратывы, улічваючы тое, што які кантроль рэжым Лукашэнкі мае над СМІ ўнутры Беларусі,
краіны. І, вядома ж, трэба ўлічваць вельмі агрэсіўную, гвалтоўную прыроду рэпрэсій, з якімі сутыкаюцца беларусы не толькі ад 2020 году, але і нашмат даўжэй. Я цяпер удзельнічаю ў працы з канадскім урадам і арганізацыяй «Журналісты за правы чалавека» сядзібы ў Таронта, якія спрабуюць дапамагчы беларусам супрацьстаяць некаторым такім наратывам. Мы спрабуем рабіць гэта, падтрымліваючы тых надзвычай смелых, незалежных беларускіх журналістаў, якія працуюць у выгнанні і намагаюцца супрацьстаяць наратывам расейскіх, вядома ж, беларускіх уладаў. І я думаю, што заходнім урадам трэба узмацніць намаганні дзеля падтрымкі тых, хто спрабуе выкрываць карупцыю, рэпрэсіі з боку рэжыму і рабіць гэта не праз дэзінфармацыю ці прапаганду, як рэжыму Лукашэнкі і Пуціна, а праз факты і праўду. Мне здаецца, што гэтага трэба больш. Таксама трэба падтрымліваць дэмакратычных актывістаў у выгнанні, бо прыйдзе момант, калі паўстануць магчымасці для патэнцыйных зменаў, для дэмакратычных зменаў у Беларусі. Таму нам трэба рабіць нашмат больш такой працы, каб падтрымаць тых людзей, якія падзяляюць дэмакратычныя каштоўнасці, якія ў будучыні дапамогуць будаваць дэмакратычную Беларусь. With democratic values and who will help build a democratic Belarus in the future. Ці лічыце вы, што нават людзі, якія падазрона ставяцца да расійскіх уладаў, часам купляюцца на расійскія наратывы? І ці маглі б вы назваць прыклад таго, як Расіі ўдалося паўплываць на інфармацыйны парадак дня на Захадзе? Well, Alexei, I think we just saw one. Я думаю, мы пабачылі адзін такі прыклад зусім нядаўна, калі ўрад ЗША апублікаваў абвінавачанне супраць двух супрацоўнікаў кампаніі RT, Russia Today. Іх абвінавацілі ў падтрымцы крайне правых СМІ, нетрадыцыйных СМІ у Паўночнай Амерыцы. І тут ёсць вельмі выразны канадскі аспект. Маючы $10 мільёнаў, а гэта вялікія грошы, яны стваралі новую медыяплатформу, якая мелася апрацоўваць расійскія інтарэсы і наратывы ў Паўночнай Амерыцы сярод канадцаў і амерыканцаў, якія схіляюцца да правых палітычных поглядаў, дадаваць туды крамлёўскія наратывы пра вайну, антыукраінскія, антызаходнія і антынатаўскія наратывы. І мы пабачылі, што такая дзейнасць у апошнія гады мела поспех. Мы пабачылі затрымку паставак амерыканскай зброі ва ўкраіну і амерыканскай дапамогі ўкраіне. Ці было гэта наўпрост вынікам расійскіх інфармацыйных аперацый і аперацый уплыву? Цяжка сказаць, але гэта не было б дзіўным, калі ўлічваць, наколькі паспяхова гэтыя крамлёўскія наратывы адгукаюцца сярод крайне правых. А гэта якраз крайне правыя заканадаўцы ад рэспубліканскай партыі былі на чале руху за адтэрміноўку ці нават спынення дапамогі ўкраіне. Вось жа мы бачым поспех расійскіх інфармацыйных аперацый у ЗША. Тут у Канадзе мая арганізацыя DisinfoWatch разам з іншай арганізацыяй канадскай сеткай даследаванняў лічбавых медыя, якая працуе ва універсітэце МакГіла ў Монрэалі, апублікавала даклад, пабудаваны на апытаннях пра ўздзеянне расійскіх інфармацыйных наратываў на канадцаў. І мы пабачылі, што гэтае ўздзеянне ў нейкай ступені закранула большасць. 70% канадцаў, калі гаварыць пра расійскія наратывы, датычна вайны ва ўкраіне. Да прыкладу, наратыў, што Расія займаецца дэнацыфікацыяй Украіны, ці што зброя і дапамога, якую мы засылаем Украіне, знікае ў чорнай дзірцы, што зброю прадаюць на чорным рынку, і гэтыя вынікі былі даволі шакавальныя. Мы пабачылі, што большасць канадцаў не здольныя вызначыць гэтыя наратывы як расійскую прапаганду, а многія нават верылі ў іх. Асабліва гэта тычылася людзей з правымі кансерватыўнымі палітычнымі перакананнямі. Гэта цалкам адпавядае таму, што мы бачым у ЗША. Зноўку ж, праца тых людзей, супраць якіх у ЗША нядаўна вылучылі абвінавачанні, імаверна, адыграла ў гэтым значную ролю. Таму, на жаль, я б сказаў, што шмат у чым Расія цяпер перамагае ў інфармацыйнай вайне ў сэнсе наратываў пра вайну ва ўкраіне. І заходняму свету трэба рабіць нашмат больш. Каб гэтаму супрацьстаяць і, скажу наўпрост, сарваць іх пляны, гэтак жа, як мы бачылі нядаўна ў ЗША.
Вы сказалі пра супрацьдзеянне дэзінфармацыі з дапамогай праўды. Але я памятаю даўнюю размову з украінскім журналістам, які стварыў праект, дзе абвяргаліся фэйкі. І ён казаў, што звычайна зусім розныя людзі спажываюць фэйкі і чытаюць абвяржэнні. І нават калі гэта адны і тыя ж людзі, часам неэфектыўна абвяргаць нешта постфактум. Таму ці бачыце вы нейкія іншыя спосабы, як супрацьстаяць дэзінфармацыі? Well, no, you're right, and I get asked this same question here in Canada quite frequently. Так, вы маеце рацыю, і мне ў Канадзе даволі часта задаюць такое ж пытанне. Бо пытанне ў тым, як пераканаць людзей, якія ўжо трапіліся на прынаду, заглынулі прынаду расійскіх дэзінфармацыйных аперацый і наратываў. І гэта цяжка. Я маю на ўвазе, вельмі цяжка спрачацца з некім і пераконваць яго, што зямля круглая, калі чалавек верыць, што зямля плоская. Бо яны жывуць у свеце альтэрнатыўных фактаў, у цалкам альтэрнатыўным паралельным сусвеце, адрозным ад таго, у якім жывем мы. Таму я думаю, што пераканаць некаторых такіх людзей будзе вельмі складана. Замест гэтага, я лічу, нам трэба засяродзіцца на тым, каб прышчапіць тых, хто яшчэ не схапіў прынаду, тых, хто адкрыты для праўды і фактаў. І я сапраўды думаю, што гэтыя людзі складаюць пераважную большасць у заходніх грамадствах. Таму вельмі важна рабіць нашмат больш, каб падвысіць устойлівасць унутры гэтай групы. А гэта значыць гарантаваць, каб у такіх краінах, як США і Канада, напрыклад, нашы журналісты, нашы рэдакцыі ведалі, якія наратывы можа ўжываць Расія, каб прасоўваць свае інтарэсы праз дэзінфармацыю і падобныя метады. Гэта значыць, што трэба адукоўваць нашых кіраўнікоў на выбарных пасадах, каб гарантаваць, што яны не будуць несвядома пашыраць некаторыя з гэтых наратываў, якія ствараюцца Расіяй і яе агентамі ўплыву ў заходнім свеце. І нам важна гарантаваць, каб будучыя пакаленні ведалі, як гэтыя аўтарытарныя рэжымы займаюцца такімі аперацыямі і як яны выкарыстоўваюць такія наратывы. Зноўку ж, я думаю, што падтрымліваючы незалежных беларускіх і расійскіх журналістаў, мы прынамсі спрабуем дасягнуць усіх тых мэтаў, якія я згадаў раней, і, магчыма, дагрукацца да тых, хто верыць у тую дэзінфармацыю і прапаганду, якую гэтыя рэжымы прасоўваюць у сваіх краінах для сваіх народаў. Ці бачыце вы нейкія адукацыйныя праграмы, якія маглі б зрабіць людзей агулам больш устойлівымі супраць дэзінфармацыі? Well, look, I think that Finland does this extremely well. Я думаю, што ў гэтым кірунку надзвычай добра працуе Фінляндыя. Яны, відавочна, былі мішэнню расійскіх фармацыйных аперацый ў часы халоднай вайны і яшчэ раней. І фіны скарысталі такі падыход. Каб пабудаваць ва ўсім грамадстве большую устойлівасць супраць дэзінфармацыі. І гэта значыць, што калі ўзяць адукацыйныя праграмы, дык там, пачынаючы з дзіцячага садка і заканчваючы выпускным годам ва універсітэтах, ва ўсе праграмы убудаваныя навучанне лічбавай медыаграматнасці. Гэта можа быць курс гісторыі, статыстыкі, прыродазнаўчых навук. У кожным з іх будзе элемент адукацыі пра тое, як у такіх кантэкстах могуць выкарыстоўваць дэзінфармацыю, каб маніпуляваць фактамі. Гэта няспынны працэс, у якім навучаюцца дзеці. Гаворка не пра нейкі адзін курс раз на год, не пра нейкі урок раз на год, а пра няспынны працэс. Я перакананы, што менавіта праз такія высілкі можна выпрацаваць непадатлівасць на расійскую, кітайскую, іранскую, на лукашэнкаўскую дэзінфармацыю. Менавіта такія няспынныя намаганні нам патрэбныя, каб стварыць доўгатэрміновую устойлівасць супраць такіх рэчаў. And my last question is, sometimes it's very difficult for an average person to understand things that are happening. І маё апошняе пытанне. Часам чалавеку бывае цяжка зразумець рэчы, якія адбываюцца далёка ад таго месца, дзе ён ці яна знаходзіцца. І ў некаторых людзей ствараецца ўражанне, што падманваюць усе. Чалавек пытаецца, чаму варта верыць нейкаму боку? Чаму варта верыць украінцам у асвятленні вайны ва ўкраіне? Што б вы параілі людзям, якія сапраўды хочуць разабрацца ў тым, што адбываецца далёка ад таго месца, дзе яны знаходзяцца? Well, Alexei, you're absolutely right. I mean, that sort of apathy
that tuning out and Так, Алексей, вы абсолютна маеце рацыю. Такая апатыя, такое, так бы мовіць, адключэнне ад падзею і незвяртанне ўвагі на навіны – гэта якраз той вынік, на які спадзяецца Владзімір Пуцін. Менавіта супраць гэтага нам трэба змагацца, супраць такой агульнай млявасці і апатыі. Таму тым людзям, якія шукаюць інфармацыю, асабліва пра тое, што адбываецца ва ўкраіне, у Расіі, у Беларусі, варта памятаць, што гэта важныя падзеі, хоць яны і далёка. Тое, што цяпер адбываецца, напрыклад, у Менску ці ў Курскай вобласці ў Расіі, мае ўплыў на свет вакол нас. І тут у Канадзе, і ў такіх аддаленых месцах, як Аўстралія. Гэта перадавыя пазіцыі вайны супраць дэмакратыі, таму нам варта звяртаць увагу на тое, што там адбываецца, бо калі мы так не здолеем супрацьстаяць аўтарытарным кіраўнікам, дык такія рэчы могуць прыйсці да нас на парог ці з цягам часу нават у нашыя ўласныя краіны. Адкуль атрымоўваць інфармацыю пра тое, што адбываецца? Я лічу, што добра пачаць з радыё «Свабодная Еўропа», радыё «Свабода». Асабіста я іду менавіта туды кожную раніцу, каб даведацца навіны з рэгіёну. Гэта цудоўная крыніца, якая грунтуецца на фактах і праўдзе, і там працуюць выбітныя журналісты сусветнага ўзроўню. Таму я б рэкамендаваў звяртацца па інфармацыю туды. У англамоўным свеце Washington Post і BBC выдатныя крыніцы інфармацыі з цудоўнымі журналістамі, якія працуюць у рэгіёне. Таму я б рэкамендаваў карыстацца такімі СМІ, дзе працуюць прафесійныя журналісты, якія добра падрыхтаваныя, каб працаваць з фактамі і правяраць іх, перш чым выносіць на публіку. Калі людзі хочуць быць добра інфармаваныя пра падзеі, якія адбываюцца ў свеце вакол іх. what's going on in the world around them. Вялікі дзякуй, спадар Колга. Дзякуй, Алексей. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў Маркус Колга, даследчык канадскага інстытуту Макдональда Лар'е і дырэктар ініцыятывы DisinfoWatch. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, пастаўце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся ім і гэтак яго пабачыць больш людзей. З вами быў Алексей Знаткевіч, гэта была праграма «Пік свабоды». Заставайцеся са свабодай.